Ну гэта бык, але нам трэба іншая жывёла. Пашлі далей. О, сена. Зараз тут і перапранемся. Ну что, я готова? Я пошла. Все, починаем интервью. Треба это все на нейкай веселой музыцы робить. Маруся, по-перше, скажите, як до вас лепш звертаться? На ты ці на вы? Добра. Ось калі адным словам, то ці будуць беларусы жыць лепш у наступным годзе, 2019? А ты не думаеш, што галоўнай падзеяй у 2019 годзе будуць якраз прэзідэнцкія выбары датэрміновыя? Не, ну, слухай, ну што значыць у Беларусі няма палітыкі? Ну, гэта такая пустая заява, а ці будзе плошча? А ты ўжо атрымала пароль для таго, каб праверыцца на дармаедства? У сэнсе падыходзіць пароль ад Белта? Як я казала, яе на ты ці на вы ўсё-такі? На ты. У 2019 годзе нас чакаюць другія еўрапейскія гульні, на якія павінны сабрацца тысячы як заўзятараў, так і спартоўцаў. Што значыць паказуха? Не, ну слухай, Маруся, ты усюды знойдзеш бруд, але ж для народа гэта ж свята. Бабла няма, мерседесу мала, але ж цёлкі. Але ці ўсё ж, вось, хачу дамагчыся адказу на пытанне. Не, ну і што вельмі дорага? Тут уся справа ў міжнародным іміджы. То бок ты лічыш, што для міжнароднага іміджу лепш паздымаць усе помнікі Леніну? А, яшчэ і помнік гарадавому зліквідаваць? Але ж гэта будзе ўжо іншая краіна. Ну так, я разумею, што хіба, напэўна, не ў 2019 годзе, але таксама вельмі спадзяюся, што чакаць 12 гадоў не давядзецца. Класс. Приятно пахнет. Да? Сальцем?